З дня на дзень у дамы прыйдзе цяпло, завяраюць камунальнікі. Ужо на працягу 3 дзён сярэднесутачная тэмпература ніжэй за 10 градусаў, а гэта значыць, хутка ў кватэрах пацяплее. Найперш падключаць сацыяльныя установы, дзіцячыя садкі, школы, бальніцы і паліклінікі. Пасля жылфонд. У ЖКГ чакаюць толькі адпаведнага распараджэння ўлады. Это зависит от температурных условий. То есть мы включаемся, социальные объекты, при среднесуточных температурах наружного воздуха плюс 10 градусов и ниже в течение 5 дней. И если температура среднесуточная составит плюс 8 и ниже также в течение 5 дней, то подключаем жилищный фонд. Следом за включением жилищного фонда по мере поступления заявок будут подключаться и все прочие потребители. Усе запланаваныя работы выкананы. На іх выдаткавана каля 25 мільёнаў рублёў. Сродкі бюджэтныя, уласныя і крэдытныя. Сярод праведзеных работ пракладка цеплавых сетак. Іх у вобласці пераклалі больш за 80 кіламетраў. Замянілі катлы на больш эканамічныя. Не забылі і жылы фонд. Адрамантавалі дахі, стыкі і цеплавузлы. Замянілі вокны. Наиболее дорогостоящий комплекс работ – это все-таки котельное хозяйство, первое. И второе – заготовка твердых видов топлива, дров, торфобрикетов. Выполнили замену 12 котлов на экономичные, капитально отремонтировали еще 7 котлов. Сегодня вот уже практически завершаются работы по переводу четырех котельных на местные виды топлива. Зніжэнне сабекошту цеплавой энергіі – адно з прыярытэтных накірункаў дзейнасці жыллёва-камунальнага комплексу, як метад рэалізацыі пераход на мясцовыя віды паліва. Да прыкладу, участак нумар 10 па эксплуатацыі кацельных Брэсцкай кацельнай гаспадаркі. Тут працуе тры катлы. Адзін з іх унікальны. На ім можна спальваць і абмены мэблевай вытворчасці. Але асноўны акцэнт на драўляную трэску. Прошлую зиму, отопительный сезон 2016-2017, газовая котельная работала всего 21 день в отопительный сезон. В самые морозы работал там на 100% нагрузку один газовый котел. То есть действительно сегодня мы замещаем газ и сжигаем местные виды топлива, экономим наши денежки. А эканомія відавочна. Сёлета сабекошт адной гігакалорыі пры выкарыстанні трэскі каля 75 рублёў, а газу больш за 100. Основные поставщики по закупке, у которых мы покупаем непосредственно щепу, ну, предприятия, это является Брестский гортопсбыт, Кобринская ЖКХ и частично Брестский лесхоз. Вот. Для заготовки щепы, для переработки в щепу используются такие виды сырья, как в основном круглый лес, непосредственно то, привозится, который, и также древесные отходы, это с местных пилорам. У Брэсце трэскай абаграваюць гарадскую бальніцу, жылы фонд, некаторыя вытворчыя прадпрыемствы. Плануецца падключэнне участку і па вуліцы лейтенанта Рабцева. Котел дает 2 мегаватта, что в перерасчете на гигакалории 1,7 гигакалории. В летнее время у нас газ не используем, работаем чисто на местных видах, что, как говорится, экономно, удобно, выгодно. Яўгенія Мароз, Раман Філюціш, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».